Здоров, Клипа! А Йоєчка! Еді! Стелла! Кльовіч! Кью-клипа 5. Новая По-моему, Айойчина Клипа, там треба прическа. посадити астродендрони. Так, А вунь там пригоженькі сатурнокуси. ага. О, і я думала про гради рознокольорових місяцових кветок. Там, там і там. Ого! Доведется шмат посадить, Стелла. Не хвалюйся, Клипа. З моєю космосаджалкой 9000 ураз управимся. Твоей космо-саджа что? Та-да! Космосаджалка 2000. О, походу, буде весело. А зараз побачиш яє у діянні. Бярися за ручку. Вось так? Тримайся моцно. Ого! Гучить? Цікаво! Что гэта? Здорово, Ёечка! Здорово, Йойка! Волосы! Здорово, Йоечка! Ты ў парадку? Не, гэта грымучая гаргара ледзь мне прическу не помяла. Милая прическа, Ёечка. Ага, правда прыгожая. О, дякую вам. А што гэта за штука? Мамачкі, хоць бы толькі не зламалася, столькі ўсяго трэба пасадзіць. Паспрабуем яшчэ, давай. І узялі. Так, цяпер завядзём. Нядобры гук. І праўда, гук нядобры. О, не, яна зламалася. Відаць, трэба прасіць дапамогі ў Клёвіча. Ключ? Хоп! Братка! О, здоров, Клипа! І табе здоров, Стелла! О, а Йоечка, якая ў цябе прыгожая прычоска! Чароўная! Дякуй, Клёвіч. О, калі я не памыляюся, гэта космасаджалка 2000. Так, Клёвіч, але цяпер ёй не шмат пасадзіш. Так, яна як бы ўрэзалася ў Стэлін дом на дрэве. Матухны, не перажывайце. Упэўнены, мы ўсё паправім. О, прыгожая прычоска, Ёечка! Класныя кветкі, колер таксама. О, дякую, Эдді. Што за пах? О, батюхны-матухны. Батюхны-матухны! Батюхны-матухны! Што такое? Лісце ў турбанагнятальніку і галінкі ў рухавіку, а гэта я знайшоў ва ультракандэнсатары. О, а я думала, куды яна дзелася. Спатрэбіцца час, каб паправіць. І колькі ж? Ну, вы паспееце злятаць да планеты Стаха і назад. О, можаш паказаць яму сваю прычоску, Аёечка. Так! Выдатная ідэя. Давайте так і зробім.
планета Стах. О, пригожая прическа, Йоєчка. О, дякую, планета Стах. Я поміняла імідж. О, ось би і мені помінять імідж, бо я так виглядаю вже 4 мільярди годов. Ти і так пригожий, Стах. Ну, трохи змін було б до речі. Ну, мы и могли посвежить твой выгляд, Стах. Правда? Можно поспробовать. Что подобрать планете Стаху? Модный капелюш? Кустистую бороду? А як на конт вусов? Вуси. Напевно, з вусами я б став привабніший. Готово. Ходім, поглядім. І як я вам? Виглядає пригожа планета Стах. Але реч у тим... Так. Реч у тим... Ти такі вялікі, а камяні такі малыя. Ми їх амаль не бачим. Планета Стах? Глядзіце, пыл казыча яму нос. Што бывае, калі планета чхае? О, так. Га? Здається, ідея з вусамі не вельмі, раз ад іх планета Стах чхае. Твоя праўда, Клыпа. Трэба прыбраць гэтыя камяні. І хутчэй. Ну вось зноў! Вось так лепш. Матухны. Кльовіч. Можна мне яшчэ коктейль? Добра, Еді. Прабачце. Гэтыя вусы казычуць мне нос. Не хвалюйся, планета Стах. Ты не вінаваты. Я не ўпэўнены, ці зможам мы змяніць твой імідж. Разумею. Я завялікі для змены іміджу. Прабач, планета Стах. Нічога. Я не супраць выглядаць так яшчэ мільён другіх гадоў. Ну, трымай, Стэла. Як новенькая. Амаль. О, дзякуй, Клёвіч. Руки свярбяць пасадзіць што-небудзь. Стэла, ты не супраць, калі спачатку я нешта пасаджу? Га? Вядома, не, Клыпа. Што ты? Дзякуй, Стэла. Цікава, што Клыпа задумаў? Ну? Что думаете?
папа, якая мілата! Просто неймаверна! Гэта так прыгожа! Дзякуй, Клыпа. Няма за што, планета Стах. Табе падабаецца? А не горш. Быццам памаладзеў на мільярд гадоў. Шчыра дзякуем Паўлу і Кацярыне Хівукам, сям'і Хольцапфель-Варажун, Олегу Падбярэзскаму, Сергею Еніну, Віленскаму беларускаму музею імя Івана Луцкевіча, Лявону Спірыдонаву, Сергею Адзянцу, Маланцы і Мацею Ваяйковым, Аляксандру Стэльмачонку і ўсім фундатарам за падтрымку.